Добрый дзень усім, з Прагі вітае вас Ян Максімюк. На сувязі з намі паэт і перакладчык Андрэй Хаданович. Прывітанне Андрэю. Прывітанне, Яне. Вітаю вас з Краснагруды, з польска-літоўскага памежжа. Ну, вы просто пазбавілі мяне клопату, таму што я, як бы скажем, меў праблему сказаць, што на сувязі з намі паэт Андрэй Хаданович, а дзе ж ён знаходзіцца? А вы тут сказалі, што вы на польска-літоўскім памежжы ў Краснагрудзе. Можа, некалькі словаў пра гэтую мясцовасць, бо гэта ж, відаць, не горад, а нешта такое меншае. Так, гэта маленькая вёсачка, можна сказаць, на сёння. У ваколіцах у 10 кіламетрах ад Сейну. Месца знакамітае сядзібай блізкіх сваякоў Чэслава Мілаша, які маладым у свой час, не будучы нобелеўскім лаўрэатам, будучы студэнтам, бавіў тут вакацыі у сваіх цётак. Ёсць романтычныя легенды, гісторыі вакол гэтага. Напрыклад, закахаўся у старэйшую ад сябе вельмі прыгожую цётку Габрыэлю. Злыя языкі кажуць, страціў невіннасць, хоць, у прынцыпе, што злога ў гэтым сцверджанні. У нейкі момант невыносна пакутаваў ад непадзеленай любові і рэўнасці і нават спрабаваў скончыць самагубствам, пра што ёсць ненадрукаваны пры жыцці ягоны верш. Але ўсё гэта было даўно, у 34-35, а сёння тут, уже десятигоддзя, міжнародны цэнтр дыалога пры фундацыі Пагранічча, дзякуй сям'і Малгажаты і Кшыштафа Чыжэўскіх, якія гэтым апекуюцца. І ад нядаўняга часу з лёгкай рукі вядомай нямецкай пісьменніцы, якая пераказала сваю літаратурную ўзнагароду у бок Беларусі, бо шмат хто зараз думае, гледзячы у наш бок, адчувае салідарнасць на стыпендыю для беларускіх літаратараў. Я ўжо другі удзельнік, які з кароткім візітам, усё гэта трывае 3 тыдні, але з прыемнасцю скарыстаўся, можна сказаць, кароткім псіхалагічным адпачынкам ад усяго, што робіцца у нас. Хоць, зразумела, свет такі пры наяўнасці інтэрнэту, што схавацца ні ад чога нельга. Але тым не менш, гэта на беразе прыгожага маляўнічага возера Гоўны. Гэта дом зараз завалены снегам у старажытным парку, месца, дзе мусіць добра пісацца і перакладаць. А як яно ўжо атрымліваецца па-рознаму. Пра гэта я вас хочу запытаць менавіта, што вы там робіце, але вы сказалі, што вось існуе такая стыпендыя для беларускіх пісьменнікаў і што вы менавіта патрапілі на яе як другі. Так мне тут натуральнае пытанне, хто быў першы і як часта яны думаюць гэтую стыпендію беларусам даваць? Напрыканцы году прыязджала з сваімі пісьменніцкімі, таксама перакладчыцкімі творчымі клопатамі Ганна Янкута. Яна была першая. Можна знайсці яе размову з гаспадаром, з Кшыштафам Чыжэўскім, дзе Ганна гадзіну распавядае пра тое, як ёй працуецца і усякае такое. Я спадзяюся, што будзе працяг, тым больш, што у нас ёсць і пацярпелыя творцы, да і я думаю, што увесь наш народ, усё наша грамадства з аднаго боку прачнулася, але з другого боку стала церпіць і трывае рэчы, ад якіх часам хочацца адпачыць. Так што маю надзею, што гэта будзе трываць і пазней. І калі не кожны месяц, то раз-пораз хтосьці з беларускіх творцаў сюды прыязджаць. Ну, гэта было б здорава. Так скажыце, калі ласка, Андрэю, як вам там працуеце? Вось летась
ваше імя гучала на палітычных мітынгах у Беларусі, ну перш за ўсё дзякуючы вашай версіі верша Муры Льюіса Ляка. А вось гэты год вы пачалі, зашыўшыся ў такой глушы, калі можна так сказаць. Як там творчая атмасфера? Там добра працуецца у гэтым цэнтры? Вы сказали, я не летась, я спотыкнулся об это слово. Такое адчуванне часам. Мы так чакали Нового года, думаючи, что он зменіць свет и у нашем регионе, але бачите, нема ані з пандемією, ані з політичним терором у Беларусі змены. Тому я все психологично живу, по-моему, протягиваю жить у 20-м году. Зато, что изменился, что называется, сезон. После теплой осени, якая вельми сприяла дворовому руху у Менску, чым я сапраўды актыўна удзельнічаў. Вы згадваеце Муры. Акрылённы, можа быць, поспехам Муроў я наперакладаў у восені шмат розных пратэставых песень, з якімі можна было прыходзіць і спяваць у дварах. І рэгулярна, фактычна, штодзённа гэтым займаўся. Ну, а потым ударылі маразы, выпал снег. Зразумела, наши протесты меняют формат, хаваются у кавярні, у нейкія прасторы, у інтэрнэт. І моя непасрэдная фізічная прысутнасць, она не такая абавязковая. Сапраўды, вы ўжываеце прыгожае романтычнае «зашыўся». Гэта не до конца так. Я працягваю у формате Zoom, проводить занятки и нават прымаць іспыты універсітэцкія, проводить майстар-классы з маладымі літаратарамі. Дзякуй, што у нас есть незалежны саюз пісьменнікаў і школа маладога письменника, при им недавно проводил заняток с молодыми поэтами, а просто учора читал лекцию для молодых музыков, удзельнікаў конкурсу «Заспявай», якія з лёгкай рукі арганізатараў Сергея Будкіна і іншых пішуць музыку на маладую беларускую паэзію. І, зразумела, часам патрабуюць нейкіх кансультацый, нейкіх парадаў, і я радасна пагадзіўся у гэтым удзельнічаць, дапамагчы сустрэцца вершам і музыцы. Але гэта тое, чым я мог бы займацца і ў Менску. Рэшту часу, зразумела, жыву па іншым календары. Ён крышачку так інакшы, калі глядзець з менскага боку. Тут на 2 гадзіны раней настае дзень, і сонца будзіць цябе незалежна ад таго, працаваў ты да раніцы ці не, даводзіцца прачынацца. І тут вельмі рана настаюць прыцемкі, а потым змрок, і ты дзесьці ўжо з сярэдзіны дня пачынаеш бавіць вечар, а потым ноч. Ну і грэх сапраўды ў такіх умовах перастаеш звяртаць увагу на натуральны нейкі працоўны ход часу, жывеш у нейкім крышачку запаволеным такім часе, открываешь нейкую книжку, нейкі файл, пачынаеш штосьці пісаць ці перакладаць, і раптам спахопліваешся, а ўжо 3-я, напрыклад, ночы, ці і пазней. Незаўважна, здаецца, за 10 хвілін 5-6 гадзін. Андрею, а ці не прачыталі вы нам нешта, што вам там наперакладалася ў Краснагродзе, на гэтым польска-літоўскім памежжы над возерам? Вось жа адзінае, што вяртае часам да адчування нейкага часу, гэта календар. А калі ты маеш яшчэ сацыяльныя сеткі, а яны нагадваюць пра пэўныя падзеі, у мяне ёсць уже нейкія такія рытуальныя гадамі, якія гадамі выпрацаваліся з заняткі. Я, напрыклад, кожны новы
год ці каляды, згадваю пра калядную паэзію, найчасцей паэзію рускага набеліста Бродскага, але сёлета згадвала актыўна пра польскую калядную паэзію таксама. Вось я, відаць, пачну з перакладу, які называецца 1 студзеня 1965 года. Чаму ён такі важны? Гэта тэкст, напісаны Бродскім у зняволенні. Мы шмат часу думаем пра нашых калегаў, часам прыяцеляў, часам проста блізкіх сяброў, якія затрыманыя, якія арыштаваныя, якія сустракалі каляды па ўсіх календарах і Новы год у зняволенні. Вось жа Йосиф Бродскі ў 64-65 за палярным полам на Архангельшчыне у высылцы на пасяленне сам сябе віншуе з калядамі. Так. Волхвы забудуць адрес твой. Не будзе зор над галавой, ды ветру хрыплага канвой, здаўна табе чуццё. Таму агонь задзьмі хутчэй, і цяжкі тень здымі з плячэй, бо ў цемры засынаць лягчэй, і свеч менш, чым дзён. Што гэта? Жаль? Магчыма, жаль, спеў, што малітвай стаў амаль, ён паўтараецца і ўдаль, вядзе за крокам крок. Няхай праводзіць нас у ноч, нібы падзяка, губ і воч, таму, хто кажа нам, не збоч і не адводзім зрок. І пазіраеш моўчкі ў столь, дарункаў нуль, і як нізкуголь, ды вечна шчодры толькі боль, а старасць, доля скнар, і хоць запозна для дзівоз, падняўшы вочы у бок нябёс, ты адчуваеш сам твой лёс, чыста сардэчны дар. Вот чым про один радок, про одно слово хотел бы на одно слово хотел бы звярнуць увагу. Бродскі бярэ тое, што атачае нас, яго профанная, советская, криминально вот такое, спрабую падабраць слово канцелярыт крымінальны, чыстасардэчны, да, як чыстасардэчнае прызнанне падследнага, і падымае раптам яго у вышыню да метафізікі, да рэлігійных пэўных рэчаў. Чыстасардэчны дар, да, твой уласны лёс у адсутнасць магаў і калядных падарункаў. Мы разбіралі гэта, чаму я яго згадал. Гэты тэкст перакладаўся на некалькі дзён раней за маю стыпендыю, але мы якраз праз інтэрнэт з маладымі творцамі разбіралі гэты тэкст, і яны таксама рабілі свае версіі, прапаноўвалі свае пераклады. Нельга навучыць, да, даўно казалі спецыялісты, але можна навучыцца чамусьці у творчасці, калі вельмі хочаш і робіш спробы. Другая такая прывязка, вось даслоўна учора я сабе 25 звычайна студзеня згадваю пра дзень народзінаў Владзіміра Высоцкага, так склалася. Тут і мае сімпатыі чалавека, які часам бардаўскую песню там ці рок перакладае, але гэтая песня адначасова павінна быць добрай паэзіяй. Вось я толькі 25 студзеня, ніяк інакш у паўдалыя гады раблю такі падарунак сам сабе і тым, хто помніць Высоцкага. Паціхеньку у мяне таксама можа маленькая анталогія з часам збярэцца. А верш, які учора пераклаўся, ён апошні у жыцці гэтага творцы, такое падвядзенне вынікаў і развітання, апошняе любоўнае прысвячэнне Марыны Ўладзе. Адзін з рэдкіх кантактаў савецкага атэіста з кімсьці вышэйшым над ім. Ён аж тройчы ужывае сінонімы да слова Бог. Всевышний Господ, Он з вялікай літары. Уверсей долу лёд, паміж гібею. Праб'юся ў гору,
просвідрую низ, найлепш наверх, каб не згубіць надею, а там да справы, у чаканні віз. Лёд надо мною, надламіся і трэсць, я ў поце, як руплівец на жніве, к табе вярнуся, караблямі з песні, і кожны верш забыты, ажыве. Жыву менш за паўвеку, 40 з нечым, сагрэты з баўцам і цяплом тваім. Мне ёсць што спець, устаўшы перад вечным. Мне ёсць чым апраўдацца перад ім. 11 чэрвеня 1980. Вось такія рэчы часам перакладаюцца. Ну, дзякуй, здорава. І я хотел вас запытаць, а карамя того, что вы уже, скажем, заняліся літаратурнай творчасцю, вы кинули свою працу, или вы не сказали, что зашыцца зараз у глуш немагчыма, что вы, скажем, нават іспыты прываеце ад сваіх студэнтаў. Это вельмі файна. А калі вы чыталі гэты верш калядны Бродскага, мне якраз прыгадалася, што гадоў, можа, уже 15 таму, это так давно было, я пераклаў ваш калядны верш у польскую анталогію. Зараз не згадаю, дзе гэта былі тыя каляды, у нейкім жалезабетонным раёне Менску. Это был верш растворабетонным. Растворабетонным. Шчыра ўдзячны вам за той пераклад. Вы тады, скажем, як бы кинули мне нейкую прыгаршню вершаў над пераклад, і мне так, я так паглядзеў, як чалавек, які, як бы, скажем, з гэтай савецкай рэчаіснасцю амаль што не кантактаваў, я думаю, вось чалавек з тае рэчаіснасці, іх так дзіўна да раства падыходзіць для нас, падляшскіх беларусаў, скажем, каляды, гэта нешта такое, як бы, скажем, ну, традыцыя гістарычная, нешта такое ўжо і будзённае, я б сказаў бы, а зусім інакш чалавек з Менску глядзіць на гэтыя каляды, правда? Ведаеце, я думаю, что я мог бы тут працягваць той же мотыў Бродскага, калі чыстасердечнае прызнанне падымаецца да чыстасардэчнага каляднага падарунку. Мне тады у Менску з'явіліся новыя аўтобусы і тралейбусы з аўтаматычнымі абвяшчальнікамі прыпынкаў. І я раптам упершыню у голас, причем на беларускай мове, упершыню яны загаварылі па-беларуску, мне пачулася наступны прыпынак растворабетонны вузел. І гэта здарылася ў апошніх днях якраз снежня. Гэта здарылася напярэдадні калядаў па заходнім грыгарыянскім календары. І мне выразна пачулася ў гэтым брутально постсоветским растворабетонным слоўка раствой. Мне падалося гэта нейкім знакам. Мы самі саграваем прастору вакол сябе, ачалавечваем яе. Мы самі мусім, калі не змагацца, то мець нейкі творчы клопат пра тое, краявіды гарадскія навокал нас часта безгустоўныя, пазбаўленыя нейкага чалавечага густу і смаку. Мы самі мусім абжываць свой горад легендамі, міфамі, творчасцю, песнямі, дызайнам. Я думаю, што калядныя вершы яны адсюль жа. Андрэю, калі мы пры перакладах, і я ведаю, што менавіта вы шмат у Беларусі зрабілі для прамоцыі польскай паэзіі, правда, ввогуле польскай літаратуры. Я б хацеў бы вас запытацца пры нагодзе таго, што цалкам недаўна ў продажы ў Польшчы з'явілася анталогія сучаснай беларускай літаратуры «Всход вольнасці», менавіта пра тое, як вы ацэньваеце прамоцыю беларускай літаратуры у Польшчы. Я калісьці наракаў на гэта, сам быў у гэта задзейнічаны як перакладчык, правда, мы разам з вами супрацоўнічалі пры выданні беларускай бібліятэкі у калегіуме ўсходняй Еўропы ў Вроцлаве, дзе, відаць, дзясятак розных кніг, там выйшаў і прозы, і паэзіі. Зараз з'яўляецца анталогія сучаснай беларускай літаратуры, хутчэй за ўсё, паэзіі, чымсьці прозы, хаця ёсць там і проза, яна з'яўляецца раптам ні стуль, ні сюль у горадзе, Быдгашчы. Вы напісалі
нядаўна вельмі даўгі тэкст, і пра гэтую анталогію, пра крышку іншы, а вы чалавек зарыентаваны ў тэме. Калі ласка, сказалі б некалькі слоў пра тое, як палякі дапамагаюць прамоцыі гэтай літаратуры. Ну, давайте паспрабую, хоць нічога я нічого б не ведалі вы, я безумоўна не скажу. Сярэднестатыстычны беларус, які цікавіцца літаратурай, беларускі чытач, безумоўна, у шмат разоў ведае больш пра Польшчу, чым такі ж самы сярэднестатыстычны чытач ведае пра беларускую культуру і беларускую літаратуру. Адносіны як бы блізкія, прыязныя, але несіметрычныя, да? Непрапорцыйныя у гэтым. Думаю, што сёння у сэрцы паляка, калі яно адкрытае, шчырае, здольнае да эмпатыі, да па сённяшняму казаць, шмат думак і перажыванняў з Беларусю звязаны. На літаратурным узроўні я гэта адчуваў ажно з жніўня пачынаючы і ўсю восень і зіму. Акцыі салідарнасці, чытання, звароты, 50 польскіх літаратараў, больш чым 50, да, напісалі адкрыты ліст у падтрымку беларускіх пісьменнікаў, якія з адкрытым лістом выступілі. Зразумела, што пераклад можа быць такім дадатковым спосабам маральнай падтрымкі, да, і пашырэння увогуле інфармацыі пра ўсё, што робіцца у нас. У нейкі момант дайшло да руціны. Гэта значыць, я стамляўся штодзённа сваёй неўмелай польскай мовай то праз тэлефон, то праз скайп, то праз нейкія іншыя спосабы даваць каментары таго, што робіцца у нас. Але я кожны дзень адчуваў гэтую цікавасць. Больш за тое, я нават персанальна выйграў ад гэтага, не ведаю, ці заслужана, атрымаўшы колькі тыдняў таму, да, ад шаноўных палякаў, ад рэдакцыі Rzeczy Посполитой узнагароду імені Ежы Гідройца. У нас празаікі столькі гавораць ці навокал прозы пра беларускую прэмію Ежы Гідройца, да? А ў Польшчы яна на 10 год раней, адразу пасля смерці, да, з культавага рэдактара культуры існуе. Ну і уручаецца за, можна сказаць, прапаганду пашырэння нейкіх агульных чалавечых каштоўнасцяў у гэтым рэгіёне Европы, да, за добрасуседскія нейкія культурныя суседскія адносіны між Польшчай і ўсходнімі краінамі, суседкай. Ну, карацей, за тое, што сёння падтрымаў бы і ухваліў Ежы Гідройц. Але не будзем тут пра мяне асабіста. У нейкі момант сапраўды выявілася, што у Быдгашчы, у гарадскім цэнтры культуры, выходзіць анталогія сучаснай беларускай літаратуры, як яна гучна называецца. Я думаю, што любая назва анталогія – гэта слова гучнае, якое ўжываецца крышачку так на вырост і ў дадзеным выпадку. Канешне, гэта зборнік. Гэта суб'ектыўны зборнік, які адлюстроўвае хутчэй суб'ектыўныя густы укладальнікаў і перакладчыкаў польскіх, якія заангажаваліся у справу падтрымкі. Іх не шмат, і таму відавочна гэтыя густы відаць. Відаць дзве таленавітыя рукі, скажем так. Гэта рука знакамітага польскага сучаснага паэта і перакладчыка паэзіі Богдана Задуры і яго любімых аўтараў і аўтарак, якія ён прадставіў. І гэта рука знакамітай перакладчыцы расійскай і беларускай цяпер літаратуры Малгажаты Дмітрый Бухалек, якая прапанавала сваіх улюбёных аўтараў. З гэтага як бы склаўся пазл, які па меры неабходнасці дапаўняўся. І вось некаторыя тэксты, якія дапаўняліся, яны якраз актуальныя, гэтыя тэксты лета і восені 2020. Давайте я просто згадаю гэты пазл. Богдан Задура прапанаваў прекрасную паэзію. Вальжыны Морт, Юліі Тимофеевай, Ганны Комар,
старэйшага ад іх Уладзіміра Арлова, у якога ў Польшчы рыхтуецца і вось-вось павінна выйсці чарговая кніга баладаў, такіх верлібрычных, сюжэтных, вершаваных аповедаў, «Паручнік Петрович» і «Прапаршчык Здань». Усё гэта прапанаваў Богдан Задура. Нутрыя Бухалік, Малгажата Бухалік, прапанавала фрагменты прозы, і склалася так, што тут два сучасныя аўтары. Ева Вежнавец з фрагментам свайго шляху дробнай сволачы, Артур Клінаў з фрагментам свайго сюжэтнага раману «Шалом», і нечакана для нас усіх Владимир Семёнович Караткевич з фрагментам «Дзікага палявання караля Стаха». Атрымліваецца 8 жывых аўтараў і один класік, патрон, хедлайнер, добры апекун, як не ведаю, як яго тут назваць, але змешаныя ўражанні. Друкуешся пад адной укладкай з аўтарам, на якім рос, які цябе фармаваў. Ну, а тэксты, якія ўвайшлі па гарачых слідах, што называецца, гэта збольшага моя публіцыстыка, мои кароткія фельетоны ці эсэ, якія я пісаў пераважна для сайту Інстытута Адама Міцкевіча, апавядаючы як бы палякам пра тое, што у нас і ў нашай культуры адбывалася. І вось тут я хацеў асобную звярнуць увагу і скончыць сваімі перакладамі. Адзіны рускамоўны аўтар ва ўсёй гэтай кампаніі, але ён абсалютна заслужана ў гэтай кампаніі знаходзіцца. Гэта паэзія Дмітрия Строцава, які варты ўвагі не толькі як пацярпелы, а ён удзельнік пратэстаў і актыўна выказваўся ў вершах, інтэрв'ю, хадзіў на маршы і ўрэшце трапіў у Жодзіна на 13 сутак зняволення. Як трапіла, дарэчы, іншая на 9 сутак, іншая удзельніца анталогіі Ганна Комар, як двойчы трапляў Уладзь Лінкевіч, якога ў анталогіі няма, але я думаю, што не раз яго зараз і не два перакладаюць і звяртаюць увагу на ягоную паэзію, пратэстную не толькі. Але перш за ўсё тым, што Дмітрий Строцав знайшоў адэкватную форму рэагавання, скажем, мастацкага на тое, што адбываецца з ім і навокал яго з намі ўсім, з нашым грамадствам, з нашай краінай. Строцав некалькі разоў у жыцці мяняў паэт. Паэт, які ўмее ўсё. У свой час умел быць смешным і абсурдысцкім у духу, скажем, Даніила Хармса. Умел увасабляць рэлігійную радасць адкрывання нейкіх неймаверных экзістэнцыйных рэчаў. Ён аўтар фантастычнай рэлігійнай, скажем, хрысціянскай у найлепшым сэнсе слова паэзіі. Зараз ён рабіў амаль дакументалістыку, штосьці на мяжы паэзіі і нон-фікшн. І гэта атрымлівалася нейкай арганічнай формай, якая натуральна глядзелася ў сацыяльных сетках, але і натуральна глядзелася у газетах, у нейкай формы, у закліках, у лістах падтрымкі. І ўвогуле трэба сказаць, што, канешне, гэта не дакументалістыка, бо Дзіма часам знаходзіць маленькую дэталь, якая робіцца сімвалам чагосьці большага, чым проста гэтая трапна адзначаная дэталь. Пачыналася ўсё ў гэтым цыкле, а будзе кніжка. Мы нават сабе падумалі, што, відаць, у такі час мяняецца наша грамадства, мы робімся больш адкрытымі і салідарнымі. І не кепска было, каб кніжка выйшла двухмоўная адразу ў двух версіях. Я з гонарам прапанаваў сабе і свой удзел перакладчыка у гэтым. Некалькі караценькіх тэкстаў я прачытаю, вы адразу два полюсы пабачыце. Болю і адчаю, калі аўтар фіксуе ўсё тое негатыўнае, што з намі адбываецца, а з іншага боку нейкае прасветленне цудоўнае, калі сапраўды на нас сыпляцца знакі чагосьці добрага, што вісіць у паветры і дзесьці ў самай-самай блізкай будучыні на
адлегласці рукі, здаецца, ёсць. Калі ласка, пані Андрэй. Вось жа кароткі верш, які даў назву ўсёй гэтай кнізе будучай. Беларусь перакулена прабеглым узводам. По зямлі расцякаецца кроў. 24 верасня 2020 года. Альбо фрагмент, мы ўсе памятаем, як разгубленыя, у тым ліку радасна разгубленыя дзяўчаты, калі адзін раз у гісторыі пратэстаў амонаўцы апусцілі свае шчыты, да, кінуліся да іх на шыю з кветкамі, як горка адрэагаваў Строц. Пачакай, абдымаць амапаўца, беларуская дева, ці так габрэйская хава абдымала боты эсэсаўца 14 жніўня 2020 года. Маленькі дыптых, няміга партызанская. Няпроста абудзіць беларускага партызана. Непроста. Пасля Гітлера нікому не ўдавалася. Няма на яго ніякіх заклён. Ды вось жа ўдалося аднаму аб'юзару з Драздоў. Як непроста абудзіць партызана. Непроста. А назад усыпіць просто немагчыма. Як немагчыма джина запхнуць назад у бутэль. Няма на яго ніякіх заклёнаў 12 верасня 20. Верш самый музычны і рытмічны ва ўсёй гэтай проза-паэтычнай нізцы так і называецца песня. Бачыш анёл над ракой, міласць і яго цягліца, поўдзень яго аблічча, тая рака, твой народ. Міласць яго цягліца, поўдзень яго аблічча, хто сябе даручыў анёлу, рахманы ды моцны, як нёма, светлый ды імклівы, як Дняпро. Бачыш, анёл над ракой 16 верасня 20. І апошняе. Пчолы упэўнены, казаў Толстой, што яны для сябе збіраюць мёд, а насамрэч яны апыляюць сад. Беларусы думаюць, кажа Христос, што яны збіраюць свой край, а насамрэч сабою загоняць свет. 13 лістапада 20. Ну, я вельмі рады, што вы рыхтуеце такую кнігу разам з Дмітрыем Строцавым. Я таксама першае, што мне кінулася ў вочы, калі я дачуўся пра гэтую анталогію, ці зборнік, скажем, сучаснай беларускай літаратуры ў Польшчы, ў Быдгашчы, што там ёсць Дмітрый Строцаў, бо, ну, самі ведаеце, гадоў яшчэ 10 ці 15 таму, калі мы мелі на ўвазе анталогію беларускай літаратуры, мы мелі на ўвазе беларускамоўных толькі аўтараў выключна, так як яно было, скажем, у этой вроцлаўскай серыі беларускай бібліятэкі. Я выступаю уже колькі гадоў за тое, каб, скажем, беларусы, беларускія пісьменнікі, паэты, якія пішуць на расійскай мове Беларусі, іх таксама залічвалі бездыскусійна, скажем, безумоўна да беларускай літаратуры, і вельмі ўзрадаваўся, што менавіта вось гэтая польская анталогія так і зрабіла, хаця, конечно, не ўсе яшчэ з гэтым пагаджаюцца, і тут, скажем, некаторыя крутяць. І не ўсе пагодзяцца, відаць. Так. Але бачыце, шмат што змяняецца. Я думаю, што Нобель Светлана Алексеевич адзін з аргументаў большай тут шырыні і адкрытасці раз. З другога боку, бачыце, не ад добрых часоў. Вось варта было Пуціну пачаць вайну ва ўкраіне, каб в украінскім грамадстве пачаліся змены. Каб украінцы ўсвядомілі, што рускамоўным патрыётам сваёй краіны мова не замінае бараніць свой край ад акупантаў, да? Хоць яны размаўляюць з акупантамі на адной і той жа мове, да? З двух бакоў ад лініі фронта. Безумоўна, тое, што гаворыцца, важней, чым гэта, кажу я, чалавек, які кожны дзень свайго жыцця і надалей плануе рабіць усё для пашырэння і развіцця беларускай мовы у
нас, для якога беларушчына абсалютная як бы каштоўнасць. Але не гледзячы на гэта, да, ёсць рэчы яшчэ каштоўнейшыя. Сёння самавызначэнне чалавека, відаць, павінна быць ключавым, хто ён і да каго ён належыць. Тыя рускамоўныя аўтары, якія бачаць сябе беларускімі аўтарамі, яны, безумоўна, частка беларускай літаратуры. А ў выпадку са Струцавым тут яшчэ такая тонкая штука. Ён як бы прыглядаецца да стыхіі беларускай мовы. Ягоная руская робіцца ўсё больш і больш спецыфічнай. Усё больш чытачоў, скажем, па-за Беларусю ў Расіі спатыкнулася аб сёе-тое слово. Строцаў, просто называючы дыктатара, скрозь карыстаецца беларускім словом цмок. Ён у яго часцей, чым дракон, з'яўляецца, альбо, скажем, як кантэкстуальны сінонім, яны могуць з'явіцца разам, а можа быць проста цмок. Я нават не ведаю, як ці не перакладаць нейкім русізмам, ці што тыя моманты, дзе мы яўныя беларусі. Але вырашыў ўсё-таки не рабіць. Так, мы шмат паговорили про пераклады. Давайте на заканчэнне паговорым про тое, што як бы для паэта павінна быць найбліжэй, это значыць пра ягоную паэзію. Ці напісалася вам нешта падчас гэтага побыту у дворыку Мілаша ці сваякоў Мілаша свайго? Я баюся казаць зараз пра гэта ў мінулым часе напісалася. Мне хочацца верыць, што яно пішацца і яно не спыніцца. Так склалася, і гэта вельмі каштоўнае нейкае адчуванне. Яно ў чымсьці эгоістычнае, канешне, адчуванне. Пішуцца рэчы не проста таму, што ты там абавязаны штосьці зрабіць, людзі штосьці чакаюць, ты выказваеш свой боль, гнеў ці пратэст. Нейкія рэчы проста парушацца і адтайваюць унутры сябе. Хоць усё адно, зараз я буду чытаць, я пачну з чагосьці эстэцкага і агульнага чалавечага, а скончыцца ўсё адно думаннем пра Беларусь у той ці іншай форме. А вось верш, які грэх з яго не пачаць, тут побач з партрэтамі Мілаша, гэта такі сабе дыалог Краснагруды і Чарэі, нашай Чарэі на Віцебшчыне, бо адтуль, як гэтае месца звязана з адной галінай роду Мілаша, так тое Чарэя з іншай. І адтуль паходзіць таксама геніальны паэт Оскар Мілаш, дарэчы, стрыечны дзядзька Чэслава, патрыёт Літвы, сябра птакаў і французскамоўны паэт-містык. Калі мы былі ў Чарэі разам з Сергеем Харэўскім і выдаўцом Логвінавым, я абяцаў Сергею верш з радочкам «У Чарэі вечарэе». Гэта было шмат гадоў таму. Я не ведаў далей, што рабіць з гэтым радочкам. Дарагі Сергею, калі ты наш чуеш, то пачуй гэты тэкст. «У Чарэі вечарэе, ноч над сейнамі ўстае. Вершы Мілашаў Андрэю будуць сніцца, як свае. Над царквою белай ветк стаў, як вартавы ўначы. Ходзяць вершы па сусветах і спяваюць, ідучы. Проста з возера з узор'ю два каўшы пілі святло. Памянялася надвор'е, і з узор'й замяло. Кніга снегу, і заечы след, як дарчы надпіс там. Дзяцел трохі недарэчы грукае, а напіс там: не пытайся, дзе і хто ты, бо ў нябёсах не да нас. Проста ў белыя сумёты з неба выпадае час. Помніш, у гародні льдзіны пачынаўся крыгаход. Напісаў за паўгадзіны, а мінула 20 год. Глуха людзі краснагрудзі, і ў Чарэі ні душы. Іншых Мілашаў не будзе. Прачынайся і пішы». Да, здорово, калі. Такі сабе дыалог, памятаеце, «Інnego końca świata nie będzie», напісаў Мілаш.
іншых мілашаў не будзе, адгукнулася мне. Цяпер можа быць больш трывожны верш, ён як бы наскрозь увесь пессімістычны, а ў канцы раптам надзея, якую абяцае нам наша памяць. Памяць блытае сцежкі, вабіць на тонкі лёд, лепіць за блокаў снежкі, цэлячы ў твой самалёт. Дражніць, драпае, глючыць, кашляе да відна. Больш не будзе балюча. Будзе, кажа яна. З намі ў кожным дакоры, імі паўзверх турмы, дыхаюць на ўсе зоры, поўныя грудзі з зімы, з намі ў бальнічных чэрках, з роднымі лічаць дні, вучаць на саундчеках крыку і цішыні, мае ключы і паролі, смерць абжывае ў сне. Мы не памрэм ніколі, абяцае, што не. 21 студзеня 21. Ну і тут наадварот, верш увесь такі аптымістычны, але, відаць, увесь ён напісаны дзеля апошніх двух трывожных радочкаў. Хочется верыць, што будзе інакш. Калі дажывем да адлігі і трапіць шампанскае ў кадр, чытаць будзем лепшыя кнігі, хадзіць у сапраўдны тэатр, загояцца шнары і раны, закончыцца ганьба і трэш. Расхлёбвае кашу абраны, той, тая, каго абярэш. Мільгне навіна бліскавіца, за ўсё атрымаў лихадзей, і едуць турысты дзівіцца на неверагодных людзей. Выгнанцы адкрыта мяжае, вяртаюцца валам сюды і самі сябе паважае, бо выстаялі ў халады, зноў бачыць Феміда слепая, праслаўлены кожны герой, ды ўсё-ткі чагось не хапае, па чымсьці сумуй парой. Даўно прышчапілі заразу, не чую гранатаў і куль, схаваўшы ненавісць пакуль ля сэрца да іншых разу. Дзякую, з Краснагруды на польска-літоўскім. І даруйце, калі ласка, я чытаючы падумаў, што ўсё-ткі апошнія словы, якія чытаў бы, яны мусяць быць не пра ненавісць, а пра любоў. Таму верш, які некалькімі днямі перад Краснагрудай яшчэ напісаны, верш, які сёння заспявала Ганна Хітрык, верш і начасова песня «Навагодняя паштоўка», якой хочацца скончыць. Будзем гатаваць на святы печыва, рыхтаваць прэзенты і дары. Будем жыць бясстрашна і бяспечна на сваёй зямлі, гаспадары. Кантрабанду дзеда Мікалая на аленях прывязуць табе і запаліць, зорачка малая, ёлачку па схеме БЧБ. Нашы зоркі вернуцца на сцэну, удзячную улюбёным галасам, бо свабода і любоў бясцэнна. Іншыя накалядуеш сам. Вандраваць не толькі ў самалёце, не баяцца крокаў уначы, ва ўсю мошч не гнаць па галалёдзе, а на святы печыў пячы. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Крат, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Цяпер усё. Дзякуй вялікі за ўвагу. Дзякуй. З Краснагруды на польска-літоўскім памежжы вы чулі і глядзелі Андрэя Хадановіча, перакладчыка і паэта, а з Прагі на сувязі з вамі быў Ян Максімюк. Глядзіце і слухайце відэаатэр Свабоды на канале Свабода Прэміум на Ютубе. Яшчэ раз дзякую, Андрэй, і дзякую ўсім за ўвагу. Дзякую, дарагі Янік, всего доброго. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.